Івацевіцкі край багаты на таленавітых творцаў, даследчыкаў. Іх шануюць у мясцовым музеі, куды Алесь Зайка перадаў, напрыклад, унікальнае выданне Бібліі канца 18 стагоддзя. А на ўваходзе кожны можа выцягнуць пажаданне з прыказкай ці прымаўкай фалькларыста. Анатолію Галушку ж прысвечана цэлая галерэя. У 17 гадоў, атрымаўшы траўму пазваночніка, ён працягваў пісаць карціны і вершы. Вы знаете, держа кисточку в зубах, очень сложно написать не то, что даже вот, ну, можно какую-то цифру или букву, к примеру, да, или просто мазок сделать. А он вот смог создавать такие замечательные картины. У мясцовым гісторыка-краязнаўчым музеі шануюць такіх пісьменнікаў, як Віктар Рэжыс і Яўген Пархута, рукапісы твораў якога разам з лістамі ашчадна захоўваюцца ў фондах, як і асабістыя рэчы Піліпа Пестрака, які змагаўся за ўз'яднанне заходняй Беларусі з БССР у 20-е і 30-е гады мінулага стагоддзя. А зараз яго творчасць раскрылася і як глыбокага лірыка. Знаменитый его роман «Встретимся на баррикадах», да, кстати, где он написал события Косовского расстрела знаменитого, произошедшего 3 февраля 1927 года. Он, являясь членом КПЗБ и членом громады, подготовил эту демонстрацию в Косово. Подобные демонстрации проходили по всей Западной Беларуси. Завіталі сёлета ў Івацевічы і пісьменнікі-сучаснікі, якія працягваюць справу Піліпа Пестрака, такі як Уладзімір Мазго, які атрымаў прэмію ў намінацыі «Лепшы твор для дзяцей і юнацтва» за кнігу «Загадка розуму зарадка». Я уже шмат гадоў пишу для дзяцей, і ў гэтым годзе якраз супала мне роўна 40 гадоў, як я уступіў сваіх пісьменнікаў у Беларусі, і вот такая якраз мне супадзенне, што якраз стаў лаўрэатам нацыянальнай літаратурнай прэміі. Ну, конечно, гэта не галоўнае, хаця таксама для пісьменніка вельмі важнае саме, тому што ў год якасці атрымаць нацыянальную прэмію гэта як пазнака якасці, можна сказаць. І, безумоўна, галоўным падарункам да Дня беларускага пісьменства сталі канцэрты адкрыцця і закрыцця форуму, якія паказаў тэлеканал «Беларусь-3».